Добро пожаловать! Приятной работе на машине Джек. Фиксатор нити включен. Нават швейныя машынкі тут размаўляюць. Рэсурсны цэнтр Баранавіцкага дзяржаўнага прафесійна-тэхнічнага каледжа сферы абслугоўвання абсталяваны па апошнім слове тэхнікі. Такія сучасныя швейныя машынкі не толькі бяспечныя і амаль бясшумныя, але і дзякуючы гукавому суправаджэнню дазваляюць вучыць швейнай справе людзей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Ёсць таксама аўтаматычная вышывальная машына і электронны гузікавы апарат. А канструяваць адзенне тут вучаць не толькі ўручную, але і з дапамогай адпаведных камп'ютарных праграм. Па сучаснасці аснашчэння Баранавіцкі рэсурсны цэнтр сёння на лідарскіх пазіцыях сярод іншых цэнтраў швейнага накірунку, якіх у краіне па адным на вобласць. Ежегодно в ресурсном центре проходит обучение более 700 учащихся. Мы также организуем обучение для жителей города и района, которые желают научиться для себя шить. А также организуем обучение для учащихся 10 и 11 классов общего и среднего обучения. Это как профильная форма образования. Также у нас проходит переподготовку и повышение квалификации работники предприятий и промышленных организаций. Сёння прафесійна-тэхнічным установам адукацыі належыць трымаць руку на пульсе, каб спецыялісты, якіх яны рыхтуюць, былі запатрабаваныя на рынку працы і маглі выконваць сваю работу так, як таго патрабуюць сучасныя ўмовы. Улічваючы паспяховую дзейнасць рэсурснага цэнтра, летась было прынята рашэнне па яго мадэрнізацыі. На рэканструкцыю пустуючай часткі будынка былога дзіцячага садка, дзе размяшчаецца цэнтр, з абласнога бюджэта было выдаткавана больш за 2 мільёны рублёў. Гэта дазволіла павялічыць плошчу установы амаль удвая. На сегодня в структуру ресурсного центра входят 3 швейные мастерские, 2 лаборатории раскроя, лаборатория автоматизированного проектирования одежды. Сегодня специальности швейного направления очень конкурентоспособны. И многие предприятия республики просят направить для работы в их организации наших выпускников, зная нашу замечательную подготовку, потому что наши ребята показывают свои умения, навыки на различных конкурсах областных, республиканских. Навучэнка каледжа Діяна Бусел марыла стаць мадэльерам з дзяцінства. На нядаўнім рэспубліканскім конкурсе WorldSkills 2020, прадстаўляючы Брэсцкую вобласць, дзяўчына заваявала бронзавы медаль. Я учусь на 2-м курсе, и моя будущая специальность – модельер-конструктор. Ранее я уже проходила обучение в этом же колледже и уже имею рабочие квалификации швеи, портного и закройщика. Я очень рада, что именно здесь, в этом колледже, я прохожу обучение, потому что здесь представлено самое новейшее оборудование и высококвалифицированные учителя и мастера, которые помогут обучиться всем тонкостям этого нелегкого дела. Дарэчы, дзякуючы магчымасцям рэсурснага цэнтра, сённяшні яго выпускнік можа атрымаць адразу некалькі спецыяльнасцяў. Колькасць іх можа даходзіць да 6. Напрыклад, швачкі, краўцы, закройшчыкі і іншыя спецыялісты могуць пры жаданні засвоіць інтэграваную кваліфікацыю цырульніка. Тым больш, што навучанне праходзіць тут жа ў будынку рэсурснага цэнтра. Такая шматпрофільнасць прафесійнай адукацыі сёння – залог запатрабаванасці спецыялістаў у будучым. Алена Ракусь, Людмила Салдзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».